Его правление было похоже на кривое зеркало жизни его родителей. Неблаговидные поступки Василия III и Елены Глинской были повторены и многократно превзойдены их сыном. Один из самых кровожадных тиранов в истории человечества, или просто мальчик, который рано осиротел, сын иммигрантки из Бреста, или последний дееспособный Рюрикович, ребенок, который родился во время грозы, или царь, который сам стал грозой для подданных. Этот человек был одержимым садистом и талантливым литератором. Он вернул в Полоцкую Софию на престольный крест и погубил тысячи палачан. Из-за него рухнуло Казанское ханство и возникла Речь Посполитая. Иван IV по прозванию Грозный, сын Брестской Войтовны. В 1508 году Михаил Глинский поднял большое восстание на землях Альбарутении. Его целью было отделение части Великого княжества и создание на этой территории отдельного православного государства – герцогства Борисфенского. Борисфеном на древних картах называли Днепр. Главой этой гипотетической державы Михаил Глинский видел себя самого. Его брат войт Берестия Василий Слепой принял активное участие в этом прожекте. Однако восстание захлебнулось. Неудавшиеся бунтари были вынуждены бежать в Москву вместе со своими семьями. Вместе с Василием Глинским уехали жена, сыновья и младшая дочь Елена. Именно ей, бывшей Брестской Войтовне, предначертано было стать первой самодержицей Московской Руси, матерью одного из самых кровавых тиранов в истории человечества. После бегства с родины семейство Глинских оказалось в незавидной роли политических эмигрантов. Однако скоро их положение еще более ухудшилось. Михаил Глинский, инициатор восстания, пытался вернуться назад, в Великое княжество Литовское. На этот раз его задержали как до двойного перемета и бросили в темницу. Родичи узника, бывший брестский войт и его дети, остались в Москве без земельных владений, без денег и без перспектив. Положение оказалось безвыходным, но колесо фортуны провернулось еще раз. Престарелый московский князь Василий III без памяти влюбился в юную Елену. Глинские не могли рассчитывать на серьезные отношения, ведь самодержец был уже 20 лет как женат. Однако ради прелести Брестской Войтовны Василий III затеял развод. Он даже не стал проводить традиционный смотр невест. Так приглянулась ему юная экс-прещанка. Правление Ивана Грозного будет во многом похоже на кривое зеркало жизни его родителей. То, что делали Василий III и Елена Глинская, было повторено их сыном и многократно усилено. Смотрины были средневековым конкурсом красоты, где главным призом было замужество за царем или царевичем. Иван Грозный проводил смотрины не менее 3 раз. История России с древнейших времен. Указ Ивана IV. Когда к вам эта грамота придет, и у которых из вас будут дочери-девки, то вы бы с ними сейчас же ехали в город к нашим наместникам на смотр, а дочерей-девок у себя ни под каким видом не таили бы. Кто из вас девку утаит и к наместникам не поведет, тому от меня быть великой опале и казни. Обычай смотрин зародился при византийском императорском дворе еще в VIII веке, после чего в веке XVI был воспринят и на землях Московской Руси. Красавиц искали по всему государству. В Византии для этого рассылали послов по всей стране, которые оценивали прелесть лица, а также меру роста, размер головы и длину стопы претенденток. Есть версия, что именно благодаря этому обычаю появилась сказка про Золушку, девушку, которую принц смог отыскать и взять в жены благодаря ее чрезвычайно маленькой ножке. В Московской Руси критерий отбора невесты был несколько иным. Будущая царица должна была быть красивая, здоровая и обязательно высокого росту.
Также выбирали девушек, у которых в семье рождалось много детей. Это было некоторой гарантией ее плодовитости, а значит и продолжение династии. Послы проводили отборочные туры, а царь осматривал уже тех девиц, что вышли в финал. Ну, в принципе, сама традиция смотрин, она очень похожа была, правда, немножко в упрощенной форме на византийскую. Вот, то есть это и своего рода дефиле перед, опять же, женихом. Но, правда, конечно, дефиле, в отличие от нынешних, там в 3 салопах, что называется, там в 5 кокошниках. То есть, по большому счету, невеста была упакована в самом буквальном смысле этого слова. Большое внимание уделялось ее внешнему виду. В данном случае, по русской традиции считалось, что чем невеста могущественней, тумбообразнее, вот тем это лучше всего. Ради третьей женитьбы Ивана Грозного было отобрано 2000 девиц, и царь не пожалел времени осмотреть их лично. Его же отец, Василий III, выбирал свою первую жену всего из 10 девушек. Победила тогда Соломония Сабурова. Судьба этой женщины показала, красавицы тоже плачут. 20 лет она была верной женой московскому царю, а на 21 год ее насильно постригли в монахини. Против развода резко выступили служители церкви. В результате митрополит был впервые в русской истории лишен сана. Вместе с остальными несогласными, Васианом Патрикеевым и Максимом Греком, они были сосланы в заточение, в дальние монастыри, некоторых даже заковали в цепи. Легенды гласят, что Василий III пытался найти духовную поддержку за рубежом, рассылая письма вселенским патриархам, но никто не дал благословения на его повторный брак. Из письма его божественного блаженства патриарха Святого Града и Иерусалима Марка. «Если женишься вторично, то будешь иметь злое чадо. Царство твое наполнится ужасом и печалью. Кровь польется рекою, падут главы вельмож, и грады запылают». Несмотря на сопротивление церкви, Василий III оказался тверд в своем желании жениться на бывшей брестской войтовне Елене Глинской. Никаких выгод от женитьбы на этой политической эмигрантке не было, поэтому остается поверить летописцам, которые свидетельствуют: свою вторую жену Василий III выбрал ради лепоты ее. Кроме того, можно предположить, что прекрасная Елена из славного Бреста выделялась на фоне местных барышень еще и своим умом. В Москве царило теремное воспитание. Столетия монгольского ига наложили свой отпечаток на жизнь женщин. Дочери знатных бояр жили в теремах, словно в восточных гаремах. Главными качествами доброй девицы были молчаливость, покорность и набожность. Она получила все-таки европейское образование, она знала языки, знала европейские манеры, которые напрочь были, конечно, недоступны московским красавицам того времени. То есть сочетание красоты ума, причем красоты не здешних стандартов. Вот. И что, кстати, говорит очень неплохо о Василии III, который был воспитан не в традиционном, скажем так, привитии вот этого вкуса, а он посмел все-таки пойти против каких-то вот этих эстетических норм. Это тоже говорило о его индивидуальности, скажем так. Даже по современным понятиям все произошло очень быстро. Еще в октябре Соломония Сабурова надела черную ризу, а уже в январе Елена Глинская заняла место царицы Московской. Развод и насильственное пострижение великой княгини – это был первый и беспрецедентный случай в истории Руси. Однако все деяния родителей многократно превзошел их сын. Своих жен и невесток он ссылал в монастыри и просто убивал, при этом также ища понимания у служителей церкви. Первая царица Анастасия Романова, вторая Мария Темрюковна умерли от яда. Иван Грозный распорядился организовать самый массовый за всю историю смотр невест. Среди тысяч девушек была выбрана боярская дочь Марфа Собакина. Царицей она пробыла всего 2 недели. Внезапно красавица тяжко заболела и умерла.
По законам церкви венчаться можно было не более 3 раз. Но Иван IV просил разрешения на 4-й брак и клялся духовенству. Марфа не была ему фактической женой, потому что из-за болезни он не паял ее. Грозному царю пошли навстречу, и освободившееся место подле царя заняла Анна Котловская. Она была отобрана на тех же смотринах, заняв призовое 2-е место. 3 года юная девушка прожила с престарелым царем, надоела ему и была подстрижена в монахини под именем сестры Дарьи. Царь с завидной регулярностью поставлял послушниц в русские монастыри. Анна Васильчикова, 6-я жена, была отправлена в Суздальский монастырь на 2-й год совместной жизни. Василиса Милентьева также продержалась всего 2 года. Историки не имеют единодушного мнения о ее судьбе. По одним данным, она была пострижена в монахини, по другим сведениям, похоронена заживо, ибо зрела яро на другого мужчину. Кроме того, грозный царь отправил в монастырь 2 своих невест – Праскеву Соловаю и Евдокию Сабурову. Последняя Марфа Нагая, она не имела никаких юридических вообще прав на наследование чего-либо. Ее сын царевич Дмитрий тоже автоматически был бастардом. Вот. То есть это, можно сказать, был марганатический брак. 8-я жена также быстро стала неугодной старому развратнику. Вместе с сыном царевичем Дмитрием она была удалена на житье в Углич. В московском государстве началась подготовка к новому смотру невест. Кроме того, девиц искали за границей. Например, послы сватали Марию Гастингс, родственницу Елизаветы Английской. При этом наличие живой 8-й жены у 50-летнего жениха никого уже не смущало. Греховный развод его отца Василия III казался на этом фоне невинной шалостью. На полвека ранее Василий и его молодая жена Елена с нетерпением ожидали прибавления в семействе. Однако год за годом дети все не появлялись. Сперва венценосная чета ездила на богомолье и щедро раздавала милостыню нищим, а затем, если верить слухам, они обратились к колдунам из Карелии. Согласно многочисленным легендам, именно карельские шаманы помогли прийти в этот мир долгожданному наследнику. На 4-й год замужества, 25 августа, бывшая брестская Войтовна родила ребенка. Жители Московии не могли знать, что ожидает их страну, и называли этого мальчика Грозным пока только потому, что родился он озаренный вспышками молний. Согласно более поздним легендам, казанская ханша, узнав о рождении Ванечки, объявила московским гонцам: «Родился у вас царь, а у него 2 зубы. Одними ему съесть нас, татар, а другими – вас». Что же определяет историю? Личность, кожа или стечение обстоятельств? Калі Івану было 3 гады, яго бацька памёр. Алена Глінская здолела адбіць уладу ў баяр і жорстка расправілася з усімі, хто стаяў на яе шляху. Браты мужа, Андрэй і Юрый, загінулі ў вязніцы. Голадам быў замораны і яе родны дзядзька, Міхал Глінскі. Наўгародцаў Алена Глінская заподозрила ў змове. Па вялікай дарозе Новгород-Москва паўсталі шыбеніцы. Усе свае царавання Іван Грозны будзе вельмі падазроўна ставіцца да Новгарада. Пэўны момант амаль весь горад будзе прысуджаны да смяротнага пакарання. Падчас так званага розыска аб новгародскай змене забіваць будуць усіх без разбору. Ахвярамі стануць не толькі мужчыны, але і жанчыны, дзеці, святары, у тым ліку даволі высокапастаўленыя, архіепіскапы. У еўрапейскай гісторыі прыклад такога стаўлення да свайго ўласнага горада знайсці вельмі цяжка. Таму можна зрабіць вынік, што у гісторыі з Новгарадам Іван Грозны пераўзышоў сваю маці. Алена Глінская стала першай жанчынай, якая захапіла ўладу ў маскоўскай дзяржаве. Наступная самадзержыца з'явіцца тут толькі праз 2 стагоддзя. Брэсцкая Войтовна правяла на прастоле ўсяго 3 гады, але здолела зрабіць столькі, што іншыя мужчыны не паспявалі і за ўсё жыццё. Яна падпісвала выгодныя мірныя дамовы, будавала крэпасці на мяжы дзяржавы і, самае галоўнае, правяла грашовую рэформу. Нарэшце ў маскоўскім княстве з'явілася адзіная валюта –
На аверсе монет быў выбіты Георгій Пераможца, які пранізвае змея кап'ём, таму іх празвалі капейкамі. Да гэтага на маскоўскіх грошах была выява вершніка з шабляй, і называліся яны, адпаведна, шабляніцамі. Дзякуючы былой берасцейскай ватоўне, Масква зведала такую палітычную з'яву, як фаварытызм. Іван Аўчына Абаленскі стаў першым фаварытам у гісторыі сучаснай Расіі. Сігізмунд Герберштейн і Пауль Адэборн нават пісалі пра плёткі, якія ходзяць па Расіі, нібыта сапраўдны бацька Івана Грознага не Васілій Рурыкавіч, а Іван Абаленскі. Канешне, гэта была няпраўда. Алена Глінская пры жыцці мужа наўрад ці магла нават марыць пра раманы. Да таго ж, партрэты Івана Грознага і Васіля III маюць выразнае падабенства. На трэцяе лета свайго ўладарання берасцейская вайтоўна раптам цяжка захварэла і памерла, пражыўшы не болей за 30 гадоў. Іван Грозны быў упэўнены, што ягоную маці атруцілі. Яго падазрэнні пацвердзіліся ў 21 стагоддзі, калі была праведзеная эксгумацыя цела Алены Глінскай. Канцэнтрацыя солей ртуці перавышала максімальна дапушчальныя нормы ў 1000 разоў. Тады ж, па будоўлі чэрапа, навукоўцы ўзнавілі знешні выгляд першай маскоўскай уладаркі. Такім чынам, у 8 год маленькі Іванка застаўся круглым сіратой. Потым ён узгадваў, што жыў як слуга пры ўласным двары, што маленькаму княжычу даводзілася трываць нястачы і ў адзенні, і ў ежа. Алена Глінская была добраадукаванай жанчынай, і свае веды яна намагалася перадаць сыну. Іван валодаў некалькімі мовамі і меў фенаменальную памяць. Да таго ж, гэты чалавек быў сапраўды таленавітым. У гісторыю 16 стагоддзя ён увайшоў не толькі як страшэнны тыран, але і як рускі кампазітар, публіцыст і літаратар. Напрыклад, даследчыкі лічаць, што перу Івана належыць канон архангела Міхаіла. Канон анёлу Грознаму і ваяводзе і абаронцы ўсіх чалавекаў. Да страшнага і грознага твайго анёл прышэсця, злітуйся ва мне грэшным, абрабе тваім імярак. Узвясці мне канец мой, да павінюся ў справах сваіх злых, да адрыну ад сябе цяжар грахоўны. Далёка мне з табой падарожнічаць страшны і грозны анёл, не застраши мяне, нямоглага. У студзені 1547 года 16-гадовы Іван быў венчаны на царства. Скончылася засілле баяршчыны. Улада цяпер была ў руках маладога цара і ягоных родзічаў, Глінскіх. Былы брэсцкі воят Васіль Цёмны не дажыў да часоў, калі яго назвалі б манаршым дзядуляй, а вось ягоная жонка, Ганна, царовай бабкай пабыла. На жаль, зусім нядоўга. Год каранацыі Івана Грознага стаў годам вялікіх пажараў. Спачатку ў красавіку загаралася ў Кітай-горадзе. Там стаяў гасцінны двор і, як бы сказалі зараз, гэта быў такі вялікі элітны рынок, галоўны рынок Масквы. Стаялі гандлёвыя лаўкі. Гэта ўсё выгарала. Праз тыдзень запылала за ракой Яўзай. Там стаялі рамесныя кварталы, там жылі ганчары, кажэўнікі, гарэлі ўжо гэтыя кварталы. А ўжо напрыканцы чэрвеня здарыўся вялікі маскоўскі пажар, так ён увайшоў у гісторыю. Гарэў Крэмль, гарэў Чудовы манастыр, гарэў Успенскі сабор. Згарала амаль палова Масквы. Кожны 30-ы жыхар Масквы загінуў у тым пажары. Па гораду папаўзлі пагалоскі, што горад спалілі чарадзействам, і вінуюць яму Глінскі. Сергей Салаўёў. Гісторыя Расіі з найстаражытных часоў. Цар вялеў даследаваць справу. Дослед правялі такім чынам. У нядзелю, на 5-й дзень пасля пажару, баяры прыехалі ў Крэмль на плошчу да Успенскага сабора, сабралі чорных людзей і пачалі пытаць, хто запальваў Маскву. У натоўпе закрычалі: «Княгіня Ганна Глінская са сваімі дзецьмі вядзьмарыла, вымала сэрца чалавечае, ды клала ў ваду, ды тою вадою, ездзячы па Маскве, крапіла. Таму Масква і выгарла». Пагарэльцы паўсталі. Яны забілі Юрыя Глінскага, роднага брата Алены, і, па некаторых дадзеных, Ганну, царовую бабку. Такім чынам, Іван Грозны застаўся зусім адзін. Гэты цар кіраваў краінай больш за 37 год. Тэрыторыя Маскоўскага царства пры ім павялічылася ў некалькі разоў. Ён захапіў паўночны і цэнтральны Урал, а таксама цэнтральную частку Сібіры, скарыў Казанскае і Астраханскае ханства. Дабіўшыся вялікіх вынікаў на ўсходзе, Іван Грозны вырашыў накіраваць заваяванне і на захад.
Землі Лявоніі і Полацчыны ён назваў сваёй вотчынай і распачаў вайну, што цягнулася чвэрць стагоддзя. Галоўнае гістарычнае значэнне з ваенных кампаній, безумоўна, мела ўсходняе. Бо гэта і тэрытарыяльныя набыткі, і знішчэнне пагрозы. Вядома, на ўсходзе існавалі Казанскае ханства, Астраханскае ханства. Яны жылі набегамі. Амаль штогод яны прыходзілі, людзі ад іх прыходзілі на Маскоўскае царства, забіралі людзей у палон, нішчылі, возілі каштоўнасці. Таму перамога над імі, знішчэнне пагрозы, далучэнне гэтых зямель да Масквы, безумоўна, было вялікай славай, вялікай перамогай для Маскоўскага царства. А вось на захадзе амаль ніякіх выгадаў нікому вайна не прынесла. На пачатку снежня 1563 года Іван асабіста разам з вялікім войскам рушыў ад Можайска да Полацка. 60 000 ваяроў і больш за 200 гармат складалі маскоўскае войска. Гэты напад быў настолькі хуткі і нечаканы, што Жыгімонт Аўгуст, калі да яго дайшлі першыя весткі, нават не паверыў ім. Полацк абараняў гарнізон у 2500 чалавек. Канешне, яны нічога не маглі супрацьпаставіць войскам, якія перавышалі іх колькасна ў 20 разоў і мелі моцную артылерыю. Сучаснікі сведчаць, стаяў такі пушачны гром, што здавалася, нібыта неба і ўся зямля абрынуліся на горад. Залпы былі настолькі моцныя, што некаторыя ядры пераляталі крыпасную сцяну з аднаго боку і білі знутры у супрацьлеглы мур. Полацк трымаўся 10 дзён, і гэта ўжо было многа. На 11-е суткі горад здаўся, і Іван Грозны урачыста уехаў у старажытную славянскую сталіцу. Згодна паданням, маскоўскі цар даў абет, што калі уводзіў Полацк пераможцам, то верне на месца старажытны крыж з Полацкай царквы. Іван Грозны адстаяў абедню ў Сафійскім саборы і перадаў настаяцелю крыж, выраблены яшчэ Ефрасіняй Полацкай. Акрамя таго, ён аб'явіў, што прымае тытул полацкага князя. На гэтым хрысціянскія ўчынкі сына брэсцкай ваятоўны скончыліся. Па ягонаму загаду былі ўтопленыя ўсе яўрэі горада разам з іх сем'ямі. Таксама забілі манахаў-бернардзінцаў. У гэты ж час праявілі сабе каталіцкія святыя Адам, Дамінік і Пётр Полацкія. Яны былі святарамі касцёла, і калі храм падпалілі, то яны засталіся ў Божым доме і згарэлі разам з ім. Да ўсяго гэтага некалькі тысяч палачан, купцоў і рамеснікаў былі захоплены ў палон. Генрых Штаден. Запісы апрышніка. Мяшчане разам з іх жонкамі і дзецьмі былі развезаныя па некалькім гарадам рускай зямлі. Мяшчане, роўна як і многія са шляхцічаў, разам з жонкамі і дзецьмі жылі некалькі год па турмах, захаваныя ў жалеза, залітыя свінцом. Калі ж вялікі князь разам са сваімі апрышнікамі асаджаў некаторыя гарады ў Ліфляндыі, усе яны былі забітыя разам з іх жонкамі і дзецьмі. Усім яшчэ для застрашвання былі адсечаны ногі, а целы іх кінуты потым у ваду. Захоп Полацка Іванам Грозным стаў кропкай, якая вызначыла лёс беларускай культуры і мовы на стагоддзе наперад. Жыхары Вялікага княства Літоўскага для таго, каб атрымаць падтрымку ў вайне, былі вымушаныя заключыць унію з польскім каралеўствам. Паступовы працэс палітычнага аб'яднання ішоў ужо амаль 200 гадоў. За гэты тэрмін было падпісана 7 вуній, гэта па меншай меры 7 вуній, але асноўнай масе гэта былі павярхоўныя саюзныя дамовы. Але вайна, безумоўна, паскорыла, яна прыдала новы імпульс і пачаўся працэс рэальнага аб'яднання, зліцця дзяржаў у адзіную канфедэратыўную дзяржаву. Дзве краіны цяпер аб'ядналіся ў адну, і гэтаму новаму дзяржаўнаму утварэнню патрэбна было імя. Каб нікога не пакрыўдзіць, дзяржаву назвалі проста «Рэспубліка абодвух народаў». Рэспубліка у перакладзе з лацінскай мовы азначае «агульная справа». Палякі прамаўлялі гэтае слова як «рэч паспалітая». У такім выглядзе назва краіны і замацавалася. 28 чэрвеня 1569 года ў горадзе Любліне быў падпісаны акт уніі. Каралеўства польскае і Вялікае княства Літоўскае ператварыліся ў канфедэратыўную краіну з адзіным соймам, сенатам
і з адзіным выбраным каралём. Лівонская вайна будзе цягнуцца яшчэ дзесяцігоддзе і скончыцца з нулявымі вынікамі. Іван Грозны стане апошнім дзейсным царом у дынастыі Рурыкавічаў. Рэч Паспалітая абодвух народаў праіснуе больш за 250 гадоў. За гэты час беларуская шляхта значна апалячыцца. Мова і культура Беларуся захаваюцца пераважна сярод простага люду, у вёсках і мястэчках.